Ну што, прывітанне. Карацей, гэты канал павінен быў запусціцца яшчэ год таму. І ён павінен быў быць на беларускай мове, але калі я записывала першае відео для яго, я зразумела, што я вельмі дрэнна гавару на беларускай мове. І я пакінула гэтую ідэю, я хацела рабіць канал пра нейкія свае хобі, свае думкі, то бок гэта ніяк бы не было звязана з нейкай там беларускай культурай ці гісторыяй, таму што такіх крэатараў ужо дастаточна, і яны робяць сваю справу вельмі добра. Што датычна гэтага каналу, вообще, хто я такая? Меня зовут Наталья, я медыа-менеджерка, працую з медыа, часам монтую нейкія ролики, займаюся тым, што раблю контент для других, і вось мне захацелася рабіць контент для сабе, але рабіць такім чынам, каб не ўсё тут свісцела пердзела, а каб мне сама было в кайф. І у меня есть купа думак, купа ідэй, якія я хочу неяк высказаць. Я адразу хочу сказаць, што мяне вы прыметілі, што я п'ю воду, а не каву ці гарбату, потому што у меня вырубілі святло. І я не змагла ні сабе зрабіць ні каву, ні гарбату, ні ў кавярні я спусцілася, і там таксама у іх таксама няма святла. Таму буду піць воду. На гэтым канале я планую выпускаць одно відео раз на 2 тыдні. Гэта так. Мне так хочется, пакуль што. Вось. І я хочу адразу превентивно нанести примитивный удар и попередить вас, что я вельмі дрэнна гавару на беларускай мове, тому что ўсё маё жыццё я гаварыла на русской мове, меня растили на русской мове, и я ўсё разумею, я беларуска, я ўсё разумею по-беларуску і чытаю по-беларуску, але няма вось гэтага актыўнага скіла гаварыць, і шмат слоў я разумею, але шмат слоў я не магу успомніць, калі там я хочу адразу сказаць. І, дарэчы, зараз я перакладаю штосьці нейкія словы ў сваёй галаве, каб сказаць зараз на камеру. Чаму я вырашыла весці канал на беларускай мове? Таму што у меня былі доўгія баталіі самой сабой, і я зразумела, што я не хочу працаваць на нейкую рускую аўдыторыю, таму што у нас з імі розныя каштоўнасці, розная гісторыя, розная культура, і я насамрэч не хочу быць у гэтым міре, у гэтым рускім свеце. Я не хочу. Вось. Але я таксама разумею, што калі ты робіш контент на беларускай мове, дай Бог табе паглядзяць 100 чалавек. Але такі дысклеймер, я буду вельмі удзячная, калі мне гэта відео паглядзіць 100 чалавек, таму што яно зроблена, гэта ў мяне просто для прыгажосці ляжыць, таму што я ніяк не гатовілась, што ў меня было ў галаве, то я села і запісала. І рабіць контент на беларускай мове, гэта сапраўды крута, гэта нейкае возрождение, не ведаю, як будзе на беларускай мовы, культуры. І мова, яна заўсёды звязана з ідэнтычнасцю, з культурай. Карацей, гэта важна. Гэта просто важна. Аб чым будуць відосы на гэтым канале? Я планавала рабіць усё, што мне падабаецца, усё, што я лічу важным, крутым і што я хочу рабіць. Таму зараз мы адправімся на море, там трошку яшчэ пагаварым і будзем скончваць гэты ролик. Я зараз у Грузіі, я прыехала 4 дні таму, каб тут пачыліць, сустрэцца з усімі сябрамі, сяброўкамі і так далей. Сапраўды зараз будзе сумны топік, таму што я разумею, што маё гэтае жаданне ствараць контент і так далей. Гэта адчасці ад таго, што я зараз жыву нейкае вельмі сумнае жыццё. І, дарэчы, я і хацела рабіць канал, я хацела рабіць там всё, зараз я буду жыць інтарэсна, зараз будзе всё свісцець. Но я разумею, што мне гэты канал патрэбны, каб выказацца, каб выказаць свае думкі, свае ідэі, каб не трымаць гэта ўсё сабе, а ведаеце, там сябры-сяброўкі не заўсёды у іх ёсць час са мной нешта абмеркаваць. Я не хочу іх насілаваць гэтым. Таму, калі каму будзе цікава, то і будзе глядзець. Ззаді меня море, зараз я забралася на такую штуку. Для мяне гэта вельмі цікавы чэлендж, тут вельмі шмат людзей ходзяць, і ўсе на мяне глядзяць, чаму нейкая дэбілка тут паставіла камеру, забралася на нейкую
штуку і сядзіць тут нешта распавядае. Ну, іх праблемы. Я раблю выгляд, как будто вакол мяне нікаго няма. Ну і што такое сапраўды інтарэснае жыццё? Я лічу, што гэта калі ты прасынаешся і не думаеш, бляха, яшчэ адзін дзень, што сёння рабіць і так далей. Я реально хочу прасынацца і думаць, блин, я люблю гэтае жыццё, я хочу пражыць сённяшні дзень з кайфам. Ну, я цалкам чалавек не вельмі... Я оптимистка. Я оптимистка, не реалистка, не пессимистка, я именно что оптимистка. Я заўсёды, у меня погляд на жыццё такі, што ўсё будзе добра. Калі зараз не добра, то абавязкова будзе добра. Ну и, конечно, з апошнімі навінамі, з тым, што происходит вайна, ўсё гэтая рэпрэсія ў Беларусі і так далей, гэта ўсё вельмі сумна. Але мне падабаецца, што нарэшце выпускаюць ужо палезняволеных. Я маю надею, што ўсіх выпусціць і што будзе далей, паглядзім. Я, дарэчы, першы раз зараз выйшла на море за ўсе дні, што я тут. Мне цалкам падабаецца вельмі канцэпт такога падкаста, калі ты гаварыш, і табе ніхто не перабівае, ведаеце? Гаварыш сабе, бэкаеш, мэкаеш, і ўсё добра, і табе ўсё падабаецца. Мне вось так вельмі падабаецца. Ну, я паспробую павырізаць усе гэтыя бэканне-мэканне, каб вам не было непрыемна гэта глядзець. Вось я да гэтага вела Інстаграм на расійскай мове. Ну, пачынала весці Інстаграм на расійскай мове. Выклала там 4-5 рилсов, и у меня заўсёды было такое, як это сказать, некое сопротивление тому, что я раблю на расійскай мове, і я бачила, што гэтыя рилсы, там, які я выкладаю, ну, яно на нейкую невялічкую аўдыторыю залетае, і яе лайкаюць нейкія там расейцы. І я думаю, ну, блин, ну, то бок гэта не то, што я там нацыстка, фашыстка, расістка, а просто гэта не моя аўдыторыя, гэта не мои людзі, і я, конечно, хочу, каб меня глядзелі мои людзі, і каб я рабіла нейкае сваё кам'юніці з беларусаў, беларусак. Я сапраўды жалею, у меня мама гісторык Беларусі, яна за мной размаўляла заўсёды па расійскай мове. Ну, я разумею, я калі пытала, а чаму ты там не размаўляла са мной на беларускай і так далей, яна сказала, што ну, у той час гэта, а навошта, да, навошта размаўляць на беларускай мове, калі лепей вучыць там ангельскую, а рускі гэта такі, расійскі гэта такі міжнародная мова. Но не. Зараз мне 26 гадоў, я разумею, што я хочу вось размаўляць. Паглядзім, куды гэта ўсё прыведзе, таму што калі я не буду бачыць нейкага откліка і нейкага фідбэка, нейкай аддачы гэтага контента, якое я раблю, паглядзім, мабыць, я і не буду рабіць яго. Пакуль што у меня ёсць такое жаданне, ёсць нейкая энергія. Ну, я сапраўды вельмі доўга марыла аб гэтым канале і аб тым, што я вось так паставлю камеру і буду нешта распавядаць, у меня будзе вось такі адкрыты мікрафон. Вось, ну што, паказаць вам море? Дзякую, што паглядзелі. На гэтым будзем скончваць гэты ролик. Сорі, што ён выйшаў такі нейкі размазаны, але, ну, першае вось так. Я цалкам для себя вырашыла, што я не буду глядзець на прагляды першыя там 10 роликаў, таму што пакуль што набіваю руку, ну, гэта вельмі вялікая розніца, калі ты робіш контент для працы, для заказчыкаў нейкіх, і калі ты робіш для сабе, усё хочацца зрабіць ідэальна, ну, вось я ідэальна год уже не могла зрабіць, таму што хацела ідэальна. А зараз рашыла ўсё. Зраблю і будзе як будзе. Дзякуй вялікі і да сустрэч.